Ве гомель надыходзіць новы год і вядома каляды. Мы чакаем ад іх нейкага асаблівага настрою. вядома марым аб здзяйсненні жаданняў і верым хоць мы і дарослыя уцуд. Зараз у нашай культуры змяшалася шмат розных плыняў навагодніх святкаванняў. Нам ад гэтага нікуды не дзецца. Адзінае важна не забывать сваё шановўныя гледачы тэма сённяшняй праграмы новы год по-беларуску а пытанне для вас такое якім вы бачыце новы год по-беларуску нумар тэлефона промога эфіру 3422 43 тэлефануйце калі ласка но ну і пішыце ў вайбер нумар вы бачыце на экране даўнія калядныя святкаван добра захаваліся відацьце дакладна перадаваліся з пакалення пакалення ў пакалення э, пакуль не дайшлі до да нас так гэта ці не якімі беларускімі элементамі разынашкамі можна было б узбагаціць святочныя дні спытаем у наших гасцей Я вітаю сёння ў студы і Юлію таўсціхіну добрый вечар Юлія настаўніца беларускай мовы і літаратуры сярэдняй школы нумар 1 гомеля і кіраўнік гуртка летуцені ваш аплодасменты Аплодэс. ну і канешне яе вучняў і выаванцаў станніслава михала па добрый вечар станіслав і наступалову настачка вітаю вас yeah. скажите калі ласка вось на вы удзельнікі гуткалі тут ценні вы вызначаецеся тым что не просто добра ведаеце беларускія традыцыі так яшчэ іх у жыцці прымаеце так і нешта рубіце там гуляеете абрадыкі ствараце беларускую музыку слухаце грайте на музычных інструах я не помыляюся Вось вы пэўна мне і скажетце имовая ж свято любите любитце А ці сапраўды ёсць не, нешта адметнае вось менавіта ў беларускім святкаванні новага года і калядаў ну, так ёсць менавіта нужно подготовіць шадоўкі так галуна вядома хадзіць по домах распав рас распаяваць іх потым на другі дзень пасля шадовак лю хадзілі і разбрасывалі семкі Ога, сем, сем, ак узяць з сабою так і вывучыць абавязкова шчадроўкі наста. Б безз чаго беларускі новы год не новы год. Ці можа без каго? Беларускі навы выход не новы год, без падарункаў, Та чодрыкаў, зяўчынак і хлопчыкаў, якія ходзяць шадруюць, так. І ну та... пэўна, без варажбыя так ад сама... вас як ад дзяўчыны чакаю такога адказу. А, так таксама без елкі. Б безз елкі і без гульняў, без елкі, пэўна, так і без гульняў. Ну гэта ўсё добра. Э, Скажыце, калі ласка, Аось вот што раней Гэта цяпер ёлка, што раней замяняла беларусам ёлку?ву. павук. павук? Як так атрымалася Юлія ладзібраўна, колькі слоў скажыце пра тым, што гэтая традыцыяупрыж ставіць елчку, упрыгожваць яе ў гістарычных мерках яна зусім ня аддаўняя. У старадаўнасці упрыгожывала хату, упрыгожваў саламяны павук. Раз на год яго замянялі, плялі новы, упрыгожвалі хату І вось ён замяняў нам елк. Добра, дзякуй, А як выглядаў беларускі дзедмароз, вы ведаеце? сла да. у нас то ведаеце да. у якой скажем які кажуху яго быў чырвоны ці сіні? сіні сіні ты думаешь А што Юлія ладзібіовна скажа Мені, якім разе ён быў невялікага росту ён был з доўгай белой барадою і ў белым кажусе А что у яго было дзіўнага ён хадзіў без шапкі і басы босы не было валенок так не бурак нічога не, не патрэбна он морозу не бояўся ну вось кажуць что у яго акрамя ну подарунка пэўна не было не так не было. і посоху не было але вось была булаава чытала гэта сапраўды ён так, так? стукаў по дрэвах у моцны мороз дрэва раско расколваліся і яшчэ ён мог прыходзіць у вёску зрэдку але мог прыходзіць у вёску каб папярэдзіць сялян про тое что чакають моцныя маразы або перад Но годом куці под'есці бо кожны гаспадар а, на Новы год адчыняў акенца казаў мароз мароз не марозь мае палетки а прыходзь лепш да нас куці под'есці так, зюзя гэта той самый мороз этот да. пароз ну, цудоўно звернемся до да самога святкавання восьось без гульняў забаву свята не зладзіш со мной па... згодны так і настае и і... сняслав так, так? Tá, tá. добра скажите калі ласка вось якую гульню вы можете нам прапанаваць мы можем паказать гульню масты что для гэтага трэба мы зараз паклікаем сваіх сяброў клічце калі лац каемся до нас аплодысменты а масты а кто Бо вы зараз і вызначым раз два три четыре кошку грамаці вучыль не писать не читать а за мышками скакать вас табе насто і водитьить Юлия владимирна демте до нас мосты водить хапа ко подом траучисом куды козёл дзеш на іррмашиду. Вот, тебе на, на, на кермаш. Косу куплять. Весна на тебе коса. Сено косить. На вот что тебе сено. Коровку кормить. На что тебе коровка. Молоко доить. На вот что тебе молоко. Пастушков поить. На вот что тебе пастушки. Свинок пасить. На, на. тебе свинки. Горы копать. шоу козёлтра растучы х Юлія владимирна я разумею так бясконца да таго часу пакуль не надокучыць або не стварацца пары дзяуйці ўсе Дока... студэнты запомнілі гэтыя чароўныя словы гульня масты ківаюць галовамі аплоддыменты ваш. Я дзякую усім і попрау э, Каласка праходзі, застаньтеся толькі две настачкі, дзяўчаткі, скажите калі ласка, ну вось гульнёвы показалі, ну а без падарункаў, як же беларускае свято Гэта ж просто немагчыма, что раней дарылі? кто мне скажа? Дарылі розныя падарункі. У асноўным гэта былі лялькі. Ка было малое дзіця трох-чатырох гадоў ныбольш. Ну і і сёння вы зробіце лялькі. Так настачка, якую ты ляльчку зробіш. Лку ад дарак на подарунак і такая была. Да. Аддарак на падарунак. Гэта значыць, калі падарылі падарунак, ты у адказ павінен аддарак ляльку. падарыць. Так што ж гэта за лялька такая? Это одна з самых простых на выгляд і па выкананні ляльцы. У ёй закладзены вялікі сэнс. Існавала традыцыя, пачынаючы з двухгадова ўзросту, у падзяку за атрымаы па подарунок дзяўчынка павінна была аддарыцца гэтай лялькай. Ёй яшчэ толькі два гадкі, а яна э, павінна была лёлечку падарыцца. Так. А калі ж яна магла навучыцца рабіць яе? гадоў уззросту маленькая гаспадынька павінна была ўжо ўмець сама зрабіць гэтую ляльку. Вы можетеце зрабіць гэтую ляльку так. Сёння зробіце так. зе навучыліся і колькі вам гадоў было Я навучылася ў мінулым годзе калі ўступіла ў гурток летуцені Дзякую ну а Наста яшчэ одна настачка што яна зробіць я зраблю ляльку жаданіцу яна выконвала жаданне хлопцы хлопчыкаў дзяўчына дзяўчынак яе рабілі таксама вельмі проста, якія ўпрыгожвалі рознымі стужкамі, пацеркамі, падносілі да люстэрка і казалі паглядзіва якая ты мяне прыгожая. За гэта выканай мае жаданні. Таму яна і жаданца Так дзяўчаткі так. паглядзіце калі ласка на гэты столик, ці ўсё там ёсць для вас патрэбная так. Усё ёсць. Ка ласка праходзься Праходзься. Шноўныя, асабліва дзеці напрыканцы снежня з нецярплівасцю паглядаюць на каляндар, пытаюцца, ну калі штое свята прыйдзе і спадзяюцца на падарункі. Нашы продкі таксама з нецярпеннем чакалі калядаў і, вядома, спадзяваліся на самае лепшае. Толь вось сэнс у святкавання ўкладалі іншае. Ну а які спытаем у наших гасцей. Я запрашаю студыю Валенціну новак, загадчыка кафедры беларускай культуры і фалькларыстыкі гомельскага дзяржаўнага універтэта ім француска С Карыны докторкта філалагічных авук прафесара добрый вечар Валенціна Сізслаўна і Ану Кастрыцу да цэнтра названай кафедры названага універсітэта кандыдата філалагічных навук. Добрывечар вам, добрый вечар. На Беларусі па афіцыйным календары у залежнасці ад веравызнання каляды сяткуюць у розныя даты.. Так? Але ж язычніцкія каляды, наколькі мне вядомыя ўсім нам, вядома, яны не мелі дачыненення ані да католікаў, ані да праваславаных. Тэрміны каляды каляда гэта тэрмін іншамоўнага паходжання. У старажытных рымлянаў у першы дзень кожнага месяца называўся кадай. І вось гэтыя календы асабліва святкаваліся ўрачыста навагодні воз гэтых старых старадаўніх часоў узвітыя назвы і перайшлі ў сучасны час зразумела ужо да. мало каго здзіўляюць калядоўшчыкі мне здаецца на вуліцах так да. скажите калі ласка наши гледачы вы бачылі калядоўшчыкаў да. подымеце руку подумеце руку хто бачыў бачы самі калядавали да. каля давали но ну, и выдатно и Менавіта яны пэўна былі галоўнымі дзеючымі асобамі калядных святаў так ці не і чаму пасобнасці конечно так яно і было гавораць калі шодырки прыйшлі ў дом счасце прынеслі на самой справе мы гаспадары вельмі вельмі былі у Так, хотели каб да, да да хотели когда их прыйш пришли тому что с кожным новым калядоўшщикам у дом заветвала радость багацце тому что гэта напэўна нейкі такібрабыт на будучи год гэта... там перапереживавали калі каля дошчыки абмінали раптам хату а яны могли адміннуть могли безумоўно а Гэта... гаспадары вельмі перажывали, пакутавалі нават, там что пазбавілі выходзіць сваю хату дастатку дабрабыту. Ааж час рыхтавали для того, каб ну, неяк прывеціць гэтых калядоўшчыкаў шудрыка абавязкова падарунки мелі месца. Таму что мы ведаем, что ахвярапрынашне гэта важная складовая частка ўсіх абрадаў. І таму, чым больш падарункаў давали гаспадары калядоўшчыкам, Значыць, тым лепш яны будуць жыць у будучым годзе. Ну Сёння мы э, што аддаём манеткі, нейкія грошы, так э, э, потым цукеркі, пячэнне, а раней. Ну, а раней гэта былі, безумоўна, каўбасы канешне, так. гэта было стравы, якія ну, варта адзначыць, что щодры вечер ён на тое называўся шдры, што менавіта ў гэты час былі самыя лепшые самыя добрыя прысмакі і будемм там рэальна глядзець на рэчы. беларусы не заўсёды да былі людзьмі багатымі. А гэты час ён ж усё ж таки вызначаўся рыхта да. загадзе Усесе гэтыя продукты звычайна рыхтаваліся спелі пааўкі яшчэ выпадкова кажуць, вельмі чакалі каляду, нават капы добра паесці, смачна паесці, Але не толькі смачна паесці, але паесці нейкія пэўныя рытуальныя стравы. А гэта былі асаблівыя нейкія людзі, ці кожны мог стаць калядоўшчыкам. Ну звычайна у ролі калядоўшчыкаў выступалі жыхары, вяскоўцы, усе, хто жа даў, перапраналіся у маске, Але сёння што цікава, калядошчыкі гэта а, з, у масках возят это перапрананне гэта не просто звычайныя люди перапранутыя.каз гэта ніхто іншыя як духі памерлых і таму вось гэта закрытасць твару, гэта сувязь з інша светом духі памерлых калядошчыкі, ад іх ад калядошчыкаў, ад гэтых духаў памерлых персаніфікаваных вобразах калядошчыкаў залежалі багацць достатак усе сапраўды ну, так гэта нешта магічнае адчува ну, падзялена свету на две часткі у чалавечай свядомасці чалавек заўсёды лічыў что ёсць рэальны свет і той свет а той свет гэта наши духе какие могут ускала и тут вот как додать до да, валентины станиславна вельмі варта зазначить вот гэтую повесь с духами полых с душами продкаў да поглядите нават за калядным столом коли уже устали пасля 8 гэты этой ритуальной ежи у многих населенных пунктах беларуси покидали посуд и покидали рэшки ежи тому что верили что менавіта у гэтую ночь духи завітаюць и я на і павінны быць упэўнены, што жывыя памятаюць пра іх. Травільна пралівалі стравы на стол нават і пакідалі сспаччак, калі дапусцім у сям'і, хтосьці памёрвсь у гэтым годзеці мінулым ну давайте пра святы пра вясёлыя шаноўныя тэлегледачы новы год по-беларуску так вучыць сённяшняя тэма праграмы калі ласка тэлефануце 3422 43 нумар нашага тэфона адпраўляйте паведамленне у вайбер мы іх чакаем у вы шаноўныя гледачы што хаджэнню калядоўшчыкаў у народзе надавалася магічнае значэнне. Такім чынам заручаліся падтрымкай нябёсаў на наступны год Тамуу гаспадары імкнуліся вельмішодра аддарыць калядоўшчыкаў каб нікога не пакрыўдзіць. Валенціна С станіславна але на Юлія скажыце вось вамжо у гэтым годзе давялося сустрэць калядоўшчыкаў ж в асноўным праваслаўныя не каттолікі таму дрожшки паю это будзе ну праваслаўная нас 13 -го. святкуе каляды по новым стылі а толікі па старым а ўвесь перыяд калядны гэта з 24 снежня па 6 студзеня па старым стылі і 6 студзеня по 19 по новым стылі ну скажем так маавы выход калядоўшчыкаў у горад ці ў вёску адбудзецца у Накладна могу сказаць, 13 пасля двух гадзін у школе ўжо нікога няма пасля трох. Усе ідуць учодры. Ну і добра, Гэта значыць, дзеці падтрымліваюць беларускія народныя традыцыі. Да, не толькі дзеці падтрымліваюць тут і дарослыя падтрымліваюць, Паверце мне, мне пасля трох гадзін таксама уже няма ва ўніверсітэце что я дадому бягу для тогого каб вось гэтым самым дзецям адчыняць гэтые самыя дзверы я ж так сама свята веру ў тое что наколькі шмат прыйдзе калядоўшчыкаў настолько мне будет дабрабыта доме чым болей цукерак падрыхтуешь ткане чым болей адорыш калядоўшчыкаў тым лепш калядоўшчыки жыве традыцыя наша беларуская традыцыя ёсць пераемнасць пакалення это цудоўнак куй вам вялікі а давайте паглядзім якія традыцыі калядавання захаваліся ў нашым рэгіёне камнейкаляду ядала чтобы ко мне, чтоб мне прыш мы стараліся стараліся завітаем да вас проходдзе в работеце Правда, в дом козу дальше порога все-таки не впустили. Здесь ее роль по традиции исполнит переодетый человек. Вообще, в Ельском районе Коляда считается самым живым праздником. Если тоже купалье праздник в значительной степени сценический, то в Колядах участие принимает практически все местное население. Причем с максимальным сохранением древних обрядов. Впервые, кстати, они были изучены и описаны еще в начале прошлого столетия. До распространения христианства коляды отмечали 21 декабря, в день зимнего солнцестояния. Сегодня в различных местах обряд проводят в период с 7 по 18 января. Однако во все времена колядующих было принято встречать с большой радостью и обязательно дарить им еду и деньги. Элементы гадания тоже присутствуют, однако все предсказания только оптимистические. Побачим, О, что у вас будет в этом году. Ох, и будет счастье вам богато. Кольки грошей будет ой, вам. Гроши я своего. люблю. Дата, а и кожа темная, солодкая. И муж вас будет любить. Так солодко, солодко. Приход к ведущих всегда заканчивается одинаково – песнями и танцами. По сути, это один из самых веселых праздников на территории Беларуси, у которого, судя по всему, впереди еще долгая жизнь. Гледачы беларускі новы год святкуем мы сёння ў студыі добрага вечару. Валенціна Станіславна алена Юлія, такое мне пытанне, каце, я чула, што хадзі вадзілі не толькі казу, як у гэтым сюжце, які мы паглядзелі, вадзілі і мядзведзя, хадзілі нават і з буслом. А чаму менавіта з імі? Ну былі самыя розныя маски у калядным гурце. А Хочацца адзначыць, што ўсё залежала ад мясцовых традыцый. Ха напрыклад на гомершчыне самыя распаўсюджаныя, напэўна, маски. Гэта за, гэта конька была, Гэта жораў, гэта мядзведь. Везумоўна ну, нават мядзведь прысутнічае ў студыі, мы ягоаба аж. Таму што з гэтым образом было звязана багацце. А чаму каза, то тут напэўна, не толькі багацце, але яшчэ і сіла засцерагальная зарогом там жыта стогам дзе каза нагою там жыта капоюў дзі... дзі... так прадуцыяравальны гэта магія ўраджа У мяне такое пытанне А, а чаму у гэтых персанажаў пераапранаўся як казалі самы жвавы самы гаваркі хлопецчаму не дзяўчына Ну Таму что напэўна хлопец толькі мог быць выканаўцам казы бо вёрткі хуткі шпарки і дзеяні звязаныя з казой, Были такие яны сімвалічныя сёння мы вось думаем привялі казу дзед па вадыр прывё упала за там кажуць прапала чака ахвяры падарункаў але ж гэта у гэтых дзеяннях коы ёсць пэўнай сімвалізацыі оказывается паміранье коы вось такое паддзенне козы так. это паміранние прыроды зімой і яе ў вас крысене вясной у нас дарэчы сярод калядоўшчыкаў ёсць такие кто б мог нам как шта расказать ёсць у нас тут і зорка ёсць у нас тут і мядзведзі так я бачу скажите калі ласка калядуеце так. і шадроўки спяваеце Дык да. да. можа і проспяваеце зараз да. Да. давайте калядин калядин я у бацьке сын один шадрою шадрую, шадрую колбасурчуюйте дайте колбасу я дадому понесу. Дайте другую яшчэ пачадую другу. Дайте третью хоча вечшую батька будзе есці барадою ттрясці. хуутчэй выноситце ног не марозь. Дякуй хлопцы малайцыка ну, а студэнты падтрымаюцьтуэнты падтрымаюць ведаюць хоць одну калядку дзяўчаты хлопцы не трэба было записывать Эх вы скажите калі ласка, а э, калядуеце дур что збираете и калі ходите збирает что даюць так? да, да, все верно збираюсь что даюць ну великкай кам компанииии ходите до да, великая великой 34 человека А ага, ну, не такая уже великкая да, скажите калі ласка а якія погляды ловите на сабе привыкклі ўжо гарадджане до того что хтосьці з моладзізь дзяцейходитіць каля дуе да, привыкли это, это нормально для всех уже узнают калілядорчыка сразу і заўсёды адорваюць добра да. дзякуй ну а самі вось гэта адчуванне сарамлівасці яго няма Ну вельмі прыкра што гэта традыцыя яна вымірае. А зараз дарослыя вельмі а мала часу удзяляе таму, каб самім шчадраваць, Але заўжды яны рады адкрыць адчыніць свае дзверы для маладога пакалення. Ну заклікайце дарослых выходзіць на вуліцы і шчадраваць хаця б па суседзях. Аказ гэта такая добрая традыцыя, прычым ну як толькі завітаюць калядоўшчыкі, шадроўшчыкі, якалена як сказала так, то гэта значыць усё самая найлепшаяе у вашым вашай хаце ў вашым доме у вашай кватэры будзе ў наступным годзе. Скажыце ці ёсць яшчэ жадаючыя праспяваць калядкі не что там што там ёсць? Не не Скаце калі ласка, Чакаеце гэтага гэта часу калядаванне. Вядома, так, як Юлія Владдзіміровна сказала, тры гадзіны ўжо школа пустая. Школа. А, школа школа. Школа. а як крыхтуеце гэтыя торбачкі, з якімі ходзіце? Гэта звычайныя пакеты, Ці гэта сапраўдныя, традыцыйныя, нейкія сумачкі? пакет звычайные пакеты, пакеты. Ну, я думаю что можно было б что-небудзь там прыгатаваць подкинули будем працаваць так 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 ну а у подарунок что акрамя калядак только песеньку и пожадан валя нехай проспявае прыгожая у яе калятка вачка проспявай калі ласка алузесекалина красна добрый весь шар І з новым годом і з другім разам До веч! Дякуй вось гэта сапраўдны вакал малая чынка Дякуй залу Я так разумею, што новы год для моладзі гэта сапраўдны новы год і нават з беларускім ухілам я не памылілася <плэк> Не! Что тычыцца святочнага стол, давайте да яго. Скажыце, калі ласка, з чаговарылі куцю з аптоўчаных ячмененных зірнят. І чаму менавіта зірнят? Вот куцяш абавязковая страва на стале. Давайте подумаем чаму, Ка чалавечы род быў вечным. Гэта менавіта ідэя захавання жыцця, там што семя, расліна, семя, колаварот, вечнасці, бясконцасці жыцця. домой куця Я чула, што цяпер утё называюць ужо не толькі вось гэтую страву, а ўвесь навагодні стол. ёсць такія версі у народзе мы записывалі гэтыя звесткі сапраўды, але не толькі стол, Напэўна, куцё так і гэтым тэрмінам называюць таксама і само святкаванне, Уось першае куця, я святкавалі,на была звязана з рожаством, другая як куця гэта новы год і рэцяе куця гэта як свята, гэта вад дохрышча. Тры разытры разы три разы рыхтавалі куцю. якія яны былі яны адрозніваліся Ну залежнасці зноў-тыкі ад пэўнай мясцовасці. Напрыклад вось у некаторых вёсках рыхтавалі куццю я маю на ўвазе зерні прыклад дзесьці вот на лагошыне мы записывалі гэтыя звесткі там рыхтавалі ккуццю спярлоўкі так с пярловой крупы дзесьці з пшанічных круп дзесьці нават прысутнічала пшано але пераважала ўсё ж такі аптоўчаная зерняячменная авось бедная і багатае кутцця чаму яны так называліся такая бедедда і багатая куця ад таго чым прыпраўлялася гэтае куцця. Па сутнасці вы разумееце, што щорэя багатая куця яна была толькі пад новы год на шдрэ веч,се астатняе. Гэта былі стравы постнага характару, паколькі яшчэ працягваўся пост дарэчы на конт восьось круп якія з які хварылі кашу варта памятаць такі момант нашшы інфарматары часам распавядаюць про тое что яшневыя крупы выбіраліся не выпадкова а менавіта таму што нарадзіўся калі а, Христос до пасутнасці гэта звязана з сады, нараджне mm. соаломай да, і mm. там, где ляжаў Христос, тая ежай, якую жываў mm. асёл і гэта так да. Тут вельмі тесно пераплеціныя моманты, ну скажем так хрыстианской народной традыцыі. Таму ну, напэўна, розно читані у тым якія крупы, тым не менш mm. варта памятаць что. Гэта была самая почестная справа. Mm. Ну, на самое цікавое пытание тут mm -hmm. Алена Александровна і Алена. Гэта чым быў выкліканы вось такі падзел на постную куцю і И, на мясную. ык на... вось хрысціянскімі пастамі пастамі, але вось абмежаванні вось гэтыя адмежаванні, восьось неўжыванне мяснога ўсё жі гэта ідзе ў пэўную у пэўны від святкавання куці з язычніцкіх вераванняў навіта сезонное ўустрыманне ад мясных страў польвы ну, токі добра скажите mm -hmm. калі ласка вы куцю гатуеце на навагоднія святы на каляды гатуеце конечно а ў зал давайте спытаем кто небудзь спрабуе куцю на святы подыміце руку хто спрабуе сапраўдную куцю ніхто не варыць ну чаму адной чыось насця зварыла мы недавно каляды святкавалі ў славянской бібліятэцы Была цудоўная куцця зварана. Прада, нас чакаюць алюе. Як бы там ні было навагодні стол без гэтага немагчымы. Ну, а можа, куцё называюць увогуле увесь стол. Вы не поверыце, аднак я сёння варыла куццю, Хоць і рановато, хоць і рановата, аднак, Валенціна Станіславна, запрашаем вас сюды. Давайте па ўсіх правілах прысядце, калі ласка, По ўсіх правілах накрыем гэты калядный стол так что спачатку ну, давайте трымаю по-першае гаспадары вельмі рыхтаваліся так а яны клали напрыклад прыносілі сена так цісалграли або салому клали на стол так потым засцілали абруса ну, можно ну, у нас дадзеным выпадкукой такие вы сурветкой покрывали такці Oсь так, а потым ужо расстаўлялі стравы, Але самая апошняя страва, якую прыносілі, была куцця. Так, Бярыце, калі ласа, таілі куцю. У некаторых мясцовасцях я увогуле прыносілі, ставілі на покуць спачатку, а потым ужо калі пачыналі спажываць, стравы усе так то приносили уже куцю ставилілі ну и давайте поглядим что глядели, глядели? но ну, по-першае як зварана куця потому так, что у всех ажпадыни вельмі хотели каб куця атрымалася добрая не перавараная и не недавварараная абавязкова рассыпчатая так смашная. давайте поглядим якая у нас атрымалось так лыжачкой ну не ведаю рассыпісстая ціне. Так, вельмі добра вы зварылі.вары ж так все добра будзе. А, а раней вось каліварылі куцё, то таксама прытрымліваліся пэўных правіл. Ну па-першае, на ўсе тры куці павінны былі яе варыць у адным і тым жа гаршком. Нават з одной і той же колькасці круп вы уяўляеце гэта складана зрабіць. Я не уяўляю может палічыцьту колькасць круг А, а мерали, мерали, менавіта да? с одной той же колькасці ну, ну я не думаю напэўно ўсё ж таки была нейкая посуда мерка. мерка так у якой вось набирали гэтая зерня и ну, варыли она mm -hmm. что яшчэ звертали але ну причемось таксама хочется дадать вы захавари про mm -hmm. нейкую емістость варта еще дадать той момант что коли госпадыни вымирали кольки круп туды кидать mm -hmm. а то нават восьось ту емістость якой гэтые крупы яны брали то глядели каб объемиость с ним не, не, не скажем так наверх не высовывалася и как круп не трапіла болей mm -hmm. тому что то занадто шмат гостей буде на протягу наступного так так да ну и акрамя того безумоўно от Валентина станницко она сказала про тое что у адным горшику варарыли а яшчэ повінны были варыть за одной и той же руки то есть одна и тая же mm -hmm. госпадыня это для того каб у доме был лад и каб усе члены сям'и заўсёды збираліся за адным столом там это принцип это значит калі у сям'и нават няестки были те дорослые то Дзяўчаты ка адава яны прыходзілі менавіта ў сваю родную хату. Тут зразумела, да але куццю варыла другі куці павінна быць зварана адным чалавек. А, а, а вось тут мін. засталіся нейкія кропелькі. Гэта таксама э, аб чымсьці гаварыла. Безумоўна, па колькасці кропелек глядзелі, які будзе ўраджай, дараччы па тым, якія крупы падышлі першашымі. У І нас. Як... У варена. нас все будзе цудоўна. <laughs> І багацце будзе ўраджай будзе. Mm -hmm. Валенцістат так вы увесь час спрабуеце выцягнуць саломенка mm -hmm. Ачаму mm -hmm. Таму что я ведаю что вражылі так, варажба была розная яна была і аграрная варажба так на добры ураджай ільно вражылі вот я выцягваю калі доўгая саломенка глядзелі доўгая ж ну, так. значитчыць будзе добры высокі ўураджай льну так А калі короткая напрыклад так то невысокие не, не трендны адна, ураджай але не только обратно на ураражай ще... так враж сама гэтаганавіта так? так гэта друга другие кірунак варажбы калі выцягвали таксама соаломинки глядзе коли доўгая соаломинка значит чалавек будзе доўга жить а калі короткая соломинка значить Не зусім долго ну что тут говорить долгое жыццё буде или он будет таксама выпадку наши продки были людьми вельмі прагматычными я вам Загадзі скажу клали. читала такие клали долгию не нават не тому брали иголку тады усовывали долгую нитку и подбажницу стенку яе засовывали чем должэйшая нитка тем должэйший Лелены должэйшее mm -hmm. жыццё то патрапіла выцягнуць патрэбную соаломінну давайте з іголкай паспрабуем ну, заўсёды заўсёды ў запасе да. нешта было шаноўныя удзельнікі шаноўныя гледачы як яно было раней і як адбываецца зараз на каляды у вёсцы мы можемм і паглядзець на двор а мы еще не вечэрлі бери куцю накладвай будем першую лыжку деду морозу ты мороз чырвоны нос шаницу гречку не помароз арбузан гуркам рассаддзе буде о рада так, так. старый а старый аці бачишь ты меня не не бачу Как ты сапраўды не бачыў за стагами, за капамі, ды за вазами А ты старя бачіш тыня ці не? Не, не бачу. А каб сапраўды ты не бачыла за гуркамі, за гарбузамі, ды за капустой. Ой дзякуй за добрыя пажаданні, каб твае словы ды Богу уша. беларус беларускі Новы год сёння мы адзначаем у студы добрага вечара шаноўныя гледачы Ддзякую вам за актыўнасць Да нас шмат паведамленняў прыходзіць я абавязкова звярнуся до іх ну а цяпер телефонная телефонный звонок давайте слухаць добрый вечер аллоу мы вас вітаем и віншуем добрый веч по-руску будете говорить и колиласка я вам зручно э, тим максима по-руску все э, я к вам хочется коли ласка як вас зовут э, меня зовут михаил и вопрос следующий э, недавно прочитал в интернете о том что про образом современного белорусского дедда морозы является но ну, божество дух э, под названием зюлья мы говорили про его сегодня дяку и так сёня, дякуй, э, так. Да, так вот меня интересует следующий вопрос <ка> как произошла трансформация из достаточно злого духа в доброго дедушку с красным носом который дарит всем подаркі Дякуй вам Михаил за пытанне дякуй вялікі утым что да. антта Кклаус святой николай либо наш дед мороз і бог зімы зюзя троху і розныя рэчы якія просто с цягам часу вось аб'ядналі у сябе антта Кклаус або святы николай гэта добрым Зюзія ён не сказаць, каб быў злы, каб там ужо зусім ён быў злы. Але ж суровы, суровая зіма, суровая маразы. Дякуй за адказ, <сёк> Валенціна Саніславна, дададзіце што-небудзь. Ну я думаю, што ўсё жі гэты вобраз у беларускай міфалогіі вельмі умоўны. Уоўны чаму? Ну ва ўсякім выпадку не давялося нам у палявых экспедыцыях. За записыва записывать звесткі пра гэты персанаж. Калі мы напрыклад пра персанажы вось сніжэйшый міфалогіі вельмім много звестак, А вось вышэйшая міфалогія, напэўна, гэты вобраз усё жі прадстаўлены ў галерэі вышэйшых міфалагічных персанажаў. Мы амаль нічога не записывалі. Чаму так атрымалася? З аднаго боку цікава скаце навагоднія святы каляды зюзя нехай бы быўось а тут няма ніякіх звестак даўно ну, тое было пэўна так ну, напэўна дзеда морозы ўсе памятаюць. Я да. думаю што проч гэта спецыфіка напэўна чалавечага мы з летапогляду мыслення мы робім толькі тую выбарку інфармацыі і убіраем mm -hmm. для сябе толькі тое што прыносіць нам карысць ну гэта праўда. Задавальненення магчыма, Ддзякуй. Ну давайте звернемся да таго абраду, які mm -hmm. мы паглядзелі. Mm -hmm. Ка клікалі на вячэру мароз, у mm -hmm. э, які дзень было. Ну вось у калядным абрадавым комплексе вось рытуал заклікання морозу Ён так і называецца, займае вельмі важе месца звязаны ён быў і з першай, і з другой і з трэцяй кутцёй, Але зноў- такі ўсё залежало ад мясцовасці. Усё было лакалізавана у этнічнай традыцыі, напрыклад у нейкай вёсцы района пэўнага клікалі марозы на першую, на другую і на третю куцё. А другой... не Ні, а ў другой вёсцы только з трэцяй кутццё быў звязаны гэты рытуал заклікання морозу. Але іншае тут напэўна, мне хацелася, каб гледачы і слухачы больш глыбока глядзелі на гэты вобраз. Гэта абсалютна не той мароз, што марозіць, якія заклікаюць на вячэру. Да. А напэўна, вы зноў скажаце, што сумна, але тым не менш. звароту да морозу ляжаць уяўленні, звязаныя з духамі зноў-такі продкаў. І тым больш ёсць доказы, клікалі ж не толькі мароз некаторых мясцовасстяхх у ролі вось гэтых персонажаў якіх заклікалі на вячэру выступали ваўки асабліва вот у польскай традыцыі выступали нават самі продкі самі продкі до іх звярталіся і, і, да і ёсць такія доказы ну и конечно мороз А что дзякуй а што гэты вечар прыкмячалі На что звярталі увагу гледзячы ў які калі гэта перша куця так так? звярталі ўвагу безумоўна прыкначалі то, ну, то напэўна для ўсіх прынцыповым было надворемджа надвор ну, Безум... да а, глядзелі назор на, на зорки да калі зорак было шмат то лічылі что у надыходзячым годзе трэба ісці ўжо уг гры быў ягадты таму что будзе вельмі шмат таксама глядзелі усе як гэта не дзіўна будзе то Дож будзе снег, будзе завея, будзе іней, таму што ў залежнасць ад таго, што будзе, прыкмячалі, які там будзе, якой будзе жнівосень, інакос, Адповедна, калі дажліва, то і сінакос будзе дажлівы. А ўвогуле, калі лужы стаяць падчас калядных вечароў, то вусень будзе таксама не самая спрыяльная і можа сапсавацца бульба. Таму mm -hmm. нашыя продкі, прыкмячаючы гэта, рыхтавалі сябе да таго, што будзе. Ну Я mm -hmm. так разумею, што няма сэнсу зараз нешта прыкмячаць, но ну, толькі дзеля традыцыі, таму што ну, зараз усё так памянялася і надвор'е ў тым ліку скажетце, ці прыкмячаюць Ана яшчэ? Я увогуле хочу сказаць, што у меня ёсць такі рэст тамматыйны прыклад. я яго заўсёды mm -hmm. напэўна, буду прыводзіць. Mm -hmm. Наконт надвор' і наконт э, прыкмет. Мая бабуля некалі говорила, што да таго часу пакуль бяроза не скіне ліся, маразы не наступяць. Mm -hmm. які mm -hmm. год уже гляжу мне просто пад вокном расце бяроза. Працуе стопроцентна. Дзяуй не скинута Пакуль не скінуа, а разоў не будзе. Да. Скажыце, восьось цікава. Э, гэта заўсёды беларусы збіраліся сям'ёю толькі і гасцей не запрашалі менавіта на каляды. Ці хадзілі і самі ў госці, як яно было раней? Увогуле э, не дазваялася, паводле народных вераванняў пакідаць вось калядны стол і ісці кудысьці ў госці. Менавіта лічылі, што гэта гэтая традыцыя, шкодзіць потым статку з войскай жывёле. Mm -hmm. Это мы пра гэта записывалі нават і чыталі шматлікія прыкметы mm -hmm. павер'і ў выданнях. ёсць такое. Вось. Ну ейным сямейным і... За сямейным да? сталом збіраліся, але было прынята капустсты члены сям'і, якія былі далёка ад сям'і. Напрыклад, дачка выйшла там замуж у іншую вёску, то абавязкова чакалі яе дахаты, яна таксама заняла свое место за калядным столом и святкавала разам з бацька ну таким выпадку пэўнай подарунки насілі я хочу поглядзець як там у дзяўчатак справы дзяўчатки что падрыхтаваліся ўжо так. падрыхтаваліся ну показываййте что атрымалася кто готовы настычка давай Падал. ты пачинай показывай сваю от э, ад, даок на подарок так на подарунок. на подарунок так трымай показывай вось так у руцы трымай рассказывай Ось такая простая штука атрымалася так что так. тут толькі нитчка одна и невялікая так. хустачка патрэбна так, так. а что унутры вот восьось паглядзі что тут таксама ніткі трымай так. цы каб бачылі усе як якая прыгажусь так. гэты аддарак трэба аддать таму у падзякую за тое что яму да падаруй дзяку! Маайчынка, настаноў, цябе што атрымалася? Так сам... трымаю руцэ і паказвай. Такса вось такая лялька. А, мы бачым на ёй хустачку. У галаве таксама тканіна, паясок. Ну, спазнічка нейкая атрымалася. Да. Такса так вельмі проста робіцца. Ну, мы тут ужо зразумелі як yeah. я народіцца і э, скажи калі ласка яшчэ як жа яе завуць яшчэ раз паўтары uh, гэта... жаданица жаданница гэта на тое каб у адбываліся жаданні жаданні усе мары здзяйсняліся. Дякуй дзяўчаткі ну что забирайте с свои ляльки ці пакидайте у нас тут как бы у нас э, усе жаданні збываліся <сіця> вас покидайте добра заста... покидайте тут кладзіце ну а самі займайте месца Дяуй вам лекі! Ну а мы звернемся да паведамленняў, якія прыйшлі да нас у вайберы. Я пачытаю, бо абяцала нашым гледачам. А чаму забылі праварожбы? Беларускія дзяўчаты заўсёды за вражылі, платкі платы абдымалі. Чаравікі далі ў люстэрка глядзелі ішшайнеса. Інеса, Інеса шаноўная, не хвалюйцеся. Будуць у нас яшчэ і варожбы. Перадаю найлепшыя пажаданні Валяціні Станіслаўні і Алені Александраўні з Но годам і калядамі. любыя педагогі Марына. Дякуй вам Марына. <плэк> так, ну, а як жа нашы людзі сустракаюць беларускі новы год. без чаго не уяўляюць. Новы год по-беларуску абавязкова са снегом. Новый uh -huh. год белорусский с гульнями Жанить Батярешкина, а на заходе Яшчур, так? Uh -huh. Так. В последнее время в Беларуси поддерживается замечательная традиция проведения благотворительных елок для детей. Так что Новый год по-белорусски – это благотворительность, пишет Светлана Павловна. Есть еще и э, есть еще и питание такое. Почему uh -huh. перед новогодними праздниками люди всегда uh -huh. стараются вернуть долги? Людміла вот такое пытанне ну э, логгічна тое что напрыканцы нейкага перыяду э, варта так прывозіць усе справы у парадак у тым э, ліку конечно і фінансавая гэта першае по-другое вы же ну, мы ж цудоўно разумеем як год пачнш так яго і правядзеш он нават гаспадынки калі сталы накрывали то імкнуліся на новый год то поставить на стол як мага больш страл тому что чаго не было на новым на новогоднім столе тогого не будзе на протягу года так из грашыа отдал грошы наступный год 6 листа все цудоўно калі отдас их на початку наступнага то будешь увесь год отдавать даўгі дякую алелена за такі отказ якую да Но гледачы новы год па-беларуску тэма сённяшняй перадачы а пытаннне для вас такое якім вы бачыце новы год па-беларуску пішыце у вайбер тэлефануйце 342243. ляныя святы заўсёды праходзяць шумна ды да весела. Раней яны не абыходзіліся без традыцыйных святочных вячорак, на які збіраліся маладзёны з усёй акругі тут і танчылі, тут і гулялі, тут і вадзілі карагоды, варажылі карацей усё як зараз, толькі без тэлевізараў і інтэрнету нагадаю шановныя тэлегледачы беларускі новы год менавіта пра яго мы сёння гаворым 3422 433 тэлефануйце расказвайце якіх э, беларускіх традыцый прытрымліваецеся вы падчас святкавання калядаў і новага года. Ну а мы працягваем шаноўныя госці Ана кастрыца Ваянціна новак і Юлія Таўсціхінна вось такое пытанне ў мяне. Пасля багатай куці, Той, якая з мяснымі стравамі пэўна пачыналі варажыць дзяўчаты. Чаму менавіта пасля гэтай куці і чаму варажба неад'емная частка? чаму толькі ў гэты час могли на працягу ўсіх калля усіх калядных вечароў не, не толькі пасля багатай куціне? там пост просто быў у пост не выражылі так. так а увогуле ну вось маёй бабулі было 95 гадоў калі я ў е запытвалася да я она была набожным человекомам я наверла і мне было цікава А як гэта так супадае что калі ты верыш але ў свой час вось варожыш усё на что бабуля адказывала а мы адноссіліся до да гэтага як до да забаўлянки нам было цікава але нягледзячы на тое что забаўлянка забаўлянкой але на С ну, спадзяваліся на тое, што нешта там праўда ёсць. і снег палолі і блинцы пяклі сабаку выносілі. Что... снег палолі ну, выход ну, трэба каб снег быў зараз не атрымаецца отрымли... такое гаданнне. Ка добрый снег, то дзяўчына выходззе у двор пачынае палоць снег, прычым нешта там пра сябе думаючы, будзе іх, не будзе, будзе добрае жыццё, не будзе. І калі раптам у гэтым снезе яна нешта знойдзе, том все за них будзе ё добрае будзе. А калі только пусты снег и больше нічога не знойдзецца под снегом то тады макам сядзеть замуж только у тым годе наступ снег палолей плот обдымали як казали цці не ц тебя рвёны приносили у хату mm -hmm. а, у лазню ходили вараитьць яшчэ дзяўчата вось мама пакажуць таксама ад бабу ну мы абавязкова звернемся да залы скажитеце калі ласка чаму толькі ў каляды летом же не выражэй вот на варажбураж на варажбу нельга глядзець як на цемрашальства як на забабоны Праўда это ўсё ж такі від мастацтва паглядзіце пачытайце тэксты варожбу і вы адкрыеце цікавыя паэтычныя асацыяцыі смелыя аналогі, такую багатую сімволіку, вобразнасць. І ўвогуле, калі адмаўляць вось варажбе в, то гаварыць толькі, што гэта прымітыўны тып мыслення, значит не разумець традыцыйную народную культуру, не разумець агульна чалавечую сімволіку. Таму что калі расшыфраваць сэнс сімволіку ўсёй той прадметнай атрыбутыкі, якая выкарыстоўваецца ў варожбах, то адразу знікне і магія і чарадзейнасць і ўсё стане зразумелым, В Таму что варажба гэта праўда, Гэта пэўнае мастацтва.вятла жыццёвая праўда светапогляд не прымет Гэта, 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 гэта гарманічна яднанне з прыроды што было ўіць слав Для та... наших продкаў. Грыгожа пра гэта рассказалі, што мне... мысленне. Мне просто не терппіцца пайсці ў залу испытаць, хто яшчэ цяпер варожыць. ёсць такія, хто варожыць. Калі ласка подыміце руку хто варожыць ёсць такія дзяўчаты аонненшосты к класс варожыць сапраўды варожыце сапраўды но а, -а, -а дарослыя ну, дзяўчаты варожаць не ну а можа у школьным узросце было такое Менавіта кожная дзяўчынка калісьці провала варажыць Гэта вельмі традыцыя, якая шануецца ва ўсіх пакаленях, Але сапраўды народ зараз менш верыць у гэта, ніж нашай бабулі і матулі. Ну дзяўчаты, скажыце па праўдзе, будзеце выараыць гэтымі калядамі? Не, дзяўчаты будуць рыхтавацца да экзамена, пэўна Валенсіна Станіславнатар. Ну што шосты клас, Як заўсёды гаворыць, што яны готовы паказаць варожбы чым так, вражыць будете на женихол на женихол будете варажыць не рано Юлия владимировна ну, не самый час самый час добра ну выходите тадыка ласка добрые хлопцы на улицелицу не валяются так ну что нам спатрэбиться для гэтага рассказывайте там спатрэбится рэша там таклё шерка шклянка книга и гаманец что так, робім что Юля В владимиров а и хустки абавязкова так скажите калі ласка дык что ну вось у нас рэша да дарэчы нейкое такое старажытное сап собрал яму году я б сказала гадоў сто ёсць так что робім дзяўчаты мы здымаем хустки так і кладзем у рэшета так кладзіце что робім далей настачкаом рэшатом Чя хука першая выпаде дая першая замуж і пойдзе Так я ну, тут адраз першая дзвіл. настына Насты? наста. Наста. А гэта, гэта чыя? Чыя хустка Наста гэта твоя а гэта чайна Ва была, Вален была. будуць у нас першымі настачка Ну а вы тады на наступны годжо пасля <с ну гэта пасля школы і як мінімум пасля універсітэта ну гэта один спосаб скажем так варажыць але ж яшчэ быў нейкі так рас рассказываваййте а вось гэтай рэчы навошта яны нам ці хтосьці другі пра гэта раскажа Валя ты расскажаш не гэтыя рэчы патрэбны для того каб узнать А, каб зразумець які будзе муж так что робім мы накрываем рэшата і раскладываем пачатку у рэшата кладём усе рэчы так люстэрка что яшчэ кладзі так га і кніха так далей накрываем. что робім накрываем хускай ну пэўна яшчэ адной трэба прыкрыць. Вочы. Вочы. не тут я покруціла гэтая рэшата дзяўчаты Ну давай накрывай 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 настачка заплюшчваем вочы вали а вали да. так все завязываем вочы давайте мы не будзем можа давай. ці будзем будем ось так все по праўдзе все як трэба так ну а теперь давайте стоп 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 давайте пакруцім усё ж такі гэтая рэшата Валя ну что думаем які ж муж у цябе будзе Ця Да чаго там докранулася выцягвай Ну что гэта Гавары да дорогая Что гэта значыць гаманец грошы ёсць там паглядзі ёс, ёс так. да. значит выцягнула гаманец гэта значыць муж будзе багаты Ну і цудоўна спрабаваць далей будемм Наста Нас хоча паспрабаваць свой лёс так кладём гаманец давайте яшчэ разок хутчэй дзяўчатки так накрывай та, валеччка так. Не тут усё ж важна традыцыя ёсць традыцыя так все сур'ёзна все у нас сур'ёзна так пакуль пакруцім рэшата пакуль наста рыхтуе сваю сяброку но ну, цягні настачка давай бяры там нешта можа к книггу ці что что ты там знайшла так так выцягвай выцягвай вытягвай к книга вядома так які ж муж будзе разумны зуны муж дзяку вам дзяўчаты аплодысментцы <риславля> у одной багаты у другой разумны калі ласка забіете ваша рэшата хустачки ну і у залу Дякуй дзяўчаткі вы малайцы <риславля> Ну а цяпер давайте пра калядныя прыкметы і павер'і восьось лічылася что на каляды калі першым чхне мужчына, будуць радзіиться бычки mm -hmm. а калі жанчына то адповедно очки mm -hmm. а что яшчэ прыкмячалі ў гэтыя дні асцерагаліся калі напрыклад сядзяць за калядным сталом гаспадары святкоюць каляды а раптам з'явілася на парозе дзяўчына казалі да няшчасця а калі мужчына то гэта добра правда тлумачэнняў няма трэба прымаць гэта так на веру так был було... можа верії якія-не Ну, чамусьці вось калі ну, так, мужа то это... было Ана так, так? так. у вас есть прыкмета Ну у прынцыпе навагодніх прыкмет іх шмат но у асноўным яны звязаны канешне з ураджаем доўгім жыццём mm. і надвор'ем Напэўна больш такія цікавыя павер'і парады павер'і звязаная ну непасрэдна з абрадавымі дзеннями увогуле з ідэей пачатку нового года напрыклад под новы год альбо у першы дзень нова года под господар абавязкова ішоў за водой пасля кидаў туды монетку и усе домашні абавязкова мыліся гэтай водичкой каб увесь год быть прыгожымі здоровыми леччылася скоро вельмі добрай будзе Вось да а монетка любая так пожадана каб яна была срэбраная зразумела глядите такое ожыўление назірается сярод шестиклассніников як только мы стали говоритьы прыкметы пры и поверы вы штосьці ведаете про гэта станніслав ведаеце не не веда не ведаю ну, наклад за калядным столом калі ўжо вось пасядзелі все паели я думаю наши студэнты гэта ведаюць памятайтеце что там рабілі з лышками их оказывается не мылі покідалі не мытымі звязвалі шрсцяныя нитка і рабілі гэта чаму кап статак не адбіваўся так капу напрыклад было нічога дрэннага восе были тады так ну так только так. раницы это... напрыклад вось мычы можемм прыгадать сыпали снегу вучы с свинем каб не глядзелі в чужие агароды ну, так. свиней зараз не так часто можна у городедзе знайсці <laughs> ну, это... лыками можно паспрабаваць не мыем лыжшки так и забаранялася спать вот как раз таки под Но год и напэўна трэба запомніць гэта ўсім там меркавалі меркавалі гэта напэўна сучасная ўжо прыкмета да. што потым можаш на працягу ўсяго года ось, спаць да, <laughs> да, Якіх, да да речі, нічога лішняга у mm -hmm. наших продкаў не было паглядзіце сена салому якая лежала пад куцю е выкарыстоўвалі сена аддавали жывёлы саломы адвязвалі дрэвы каббрадзілі а Так напрыклад, па абросе нават а, грукалі рукой для таго, каб паглядзець, якое зерня сыплеецца. І тады паглядзець на, што ўураджай будзе на грэчке альбо на ячмень.чы, да? да на да. людзі, якія на дачах uh -huh. садзяць пладовыя дрэвы, асабліва это налояўшшыня. Там, напэўна, запазычна такая традыцыя цікавая, заклінанне неўрадлівага дрэва. Вот uh -huh. Мы записывалі, а гэты брат характэрны увогуле для ўкраінскай традыцыі. Але пакулькі вось побач гэтай тэрыторыі ты налоіўшыня, напрыклад ябблаыні не даюць ураджаю бярэ так. гаспадар сякеру падыходзіць да ябблаыні і кажа не будзеш радзіць засяось так. так. і потым вераць у тое, калі адбудзецца вось такое заклінанне, такие вот иртуальный дыалог з ябблыней ты ўсё будзе добра но я ведаю гэта працую меня тогда своих своим кветкам кажу не выживешьгляд насметницу поле соламяным перавязлам перавязваюць таксама плодовая скажите калі ласка вы зараз мы все сучасныя мы люди что мы робім перад с якжо ось-вось наступіць новый год мы хуценька записываем свае жаданні спальваем паперки гэты поелл у бакал шампанскім і выпиваем Ну у наших ядуль баббу пра дзядуль пра бабуль не было ни шампанска не паперы і ручак не было что яны рабілі не можа быць каб не загадвалі жаданні загадывали только я вам хочу сказать что то что мы записывали гэта хутчэй жаданний гэтые звязаны сбы со святом вок хрыша хреш да и такие вельмі паэтычные прыгожы прыклад это правоось такую натхненную душой беларуса mm -hmm. лічылася чтокалена хрешения на небе з'ля соника гэта mm -hmm. бог поглядел як его сына хресцяць без mm -hmm. узрадаваўся у гэты час хмарки поают сонейка застилать трэба поспеть тройчы перахрыститься и загадать жадан я оно абавязкова будзе выканана тому что менавіта на вдохрыше небо раскрыывается и бог лю людей чуе беларусы сапраўдныя загадывают жадан не, не только под Но год але и і... на на хреща, да. не губляють такої махчимості на, на Новий год. Я не просто прогнозують увесь ход свого життя. Mm -hmm. Рухаються хутінька, каб увесь год бути рухавими, ні сп'ять довго, кабі, не просипати усе останнє. Там э, куры кормяць у крузе для того, куп куры не разбягаліся, сена коровам даюць гэтак далей. Да Давайте пацікавімся без чаго ж наши суайчыннікі не уяўляюць сапраўдны беларускі новы год. Беларусы не скупяцца на подаркі в любой квартире на калядкі у гасцяць сладкім, пішет Сергіей. Снежань снежыць, Вецер смешыць, студзень студдзіць, сюжы будзець, люты вы і лютуе ад вясны, снягі вартуе. Вось такі вершык прыслалі мне нравится что современная молодежка лидует это приятно всегда их жду готовллю с конфеты и печенье раздаю нина петровна белорусский новый год жаданы и веселый только не по зимовому теплы нам бы снегу трохи просить роман я стараюсь первый день нового года быть во всем новом тогда весь год будешь менять обновы пишет ангелина mm. А вось цяпан піша беларускі Новы год з елкамі з гірляндами цукеркамі і мандарынами такі ж як і ў суседзяў восьось такія э, а яшчэ беларускі новый год салівье і селедкай пад шубай і з шампанскім піша Вольга восьось такія пожаданні mm. ну что ж шаноўныя удзельнікі восьось так непрыкметна прайшоў час некалькі слоў у падзяку нашим гледачам і пожаданні калласка жада у новым годзе. Зразумела, традыцыйна здароўя, дабрабыту, а яшчэ не забывацца на мінулае. Бо дзякуючы там, што мы з вами памятаем гэтые мінуле, мы ми з вами змаглі сустрэцца ў гэтай залі з наступаючым новым годам. Дзякую дзя. Валенціна нела, накокі слоў. Ну мне хочетсяцца заппроситьіць калядаваць і памятаць такія выдатныя словы, як ніто штучна сствоанае, Б безз прымусу не існуе, так і нішто асведчанае народнай традыцыі не можа знікнуць. шануць беражыць народныя традыцыі. Дзякуй Ана Я хочу сказаць, што на пярэдадні нова года, на пярэдадні калядак памяттайце, ёсць суд у жыцці. Гэты цуд гэта ядна не людзей, Гэта чалавечая цеплыня, Гэта умение прабачыць таму, Будце людзьмі будьце шчаслівымі верце ў цуды і яны абавязкова будуць Дкую ну, я шановныя гледачы скажу коротко няхай вам заўсёды ш шасціць і ў гэтым годзе і ў наступным і ўсё жыццё Гэта была праграма добрый вешар гомель і я вяду шален Ттрацэнка да сустрэчы а